Якія дзіўныя прызнанні зрабіла вядомая фаварытка Лукашэнкі? Што за страшны прэцэдэнт здарыўся сённяшняй ноччу і куды знік былы кіраўнік Нацыянальнага банка Павел Калаур? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння ўначы каля 20 ударных беспілотнікаў парушылі паветраную прастору Польшчы. Большасць з іх заляцела з тэрыторыі Беларусі. Цэллю чарговай паветранай атакі Расіі сталі аб'екты на захадзе ўкраіны, аднак праз працу сродкаў радыёэлектроннай барацьбы частка дронаў збілася з курсу і заляцела на тэрыторыю краіны НАТО. Па трывозе былі паднятыя сілы тэрытарыяльнай абароны Польшчы і паліцыя. На некаторы час былі закрытыя аэрапорты ў Варшаве, Модліне, Любліне і Іжэшуве. Прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск заявіў, што большасць беспілотнікаў заляцела з тэрыторыі Беларусі. Падзеі сённяшняй ночы гэта вельмі небяспечны прэцэдэнт, бо ўпершыню за 3,5 гады вайны расійскія дроны давялося збіваць авіяцыі краін НАТО. У аператыўным камандаванні польскага міністэрства абароны заявілі, што ўсе цэлі, што парушылі паветраную прастору краіны, былі збітыя. Адзін з беспілотнікаў упаў на жылы дом у Люблінскім ваяводстве, але абышлося без ахвяр. Раніцай міністэрства абароны Беларусі апублікавала заяву начальніка генеральнага штаба Паўла Муравейкі, у якой ён фактычна пацвердзіў факт пралёту праз тэрыторыю нашай краіны ударных беспілотнікаў, але ж не стаў нічога казаць пра іх паходжанне. Па словах Муравейкі, частку дронаў збіла беларуская СПА, а пра набліжэнне іншых да межаў вайскоўцы папярэджвалі сваіх польскіх і літоўскіх калег. Часть заблудившихся беспилотников была уничтожена силами противовоздушной обороны нашей страны на территории республики. По имеющимся каналам взаимодействия в период с 23 часов 9 сентября до 4 утра 10 сентября наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной радиолокационной обстановке дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран. Это позволило польской стороне оперативно отреагировать на действия беспилотников, подняв в воздух свои дежурные силы. У НАТО заявілі, што не разглядаюць падзеі сённяшняй ночы як напад на паўночна-атлантычны альянс. Аднак яго члены будуць абгаворваць план дзеянняў, калі падобная сітуацыя паўторыцца. У сваю чаргу кіраўніцтва Украіны заклікала заходнія краіны дапамагаць адбіваць ёй расійскія атакі. У Мінабароны Расіі у сваю чаргу заявілі, што ніякіх цэляў на тэрыторыі Польшчы не планавалася. І ўвогуле малаверагодна, што туды заляцелі менавіта расійскія дроны, перакінуўшы віну на Украіну. Лукашенко расказаў, куды падзеўся былы старшыня Нацыянальнага банка Павел Калаур. Гэтую пасаду ён займаў больш за 10 гадоў, але пасля прызначэння на яго месца Рамана Галоўчынкі банкір выпаў з публічнага поля. На учорашняй нарадзе Лукашенко згадаў, што калісьці яму раілі не прызначаць Калаура праз яго, цытата, паўапозіцыйнасць. Понимаю, что банковская система, она всегда такая полуоппозиционная везде сейчас. Мы ее такой сделали. Это я так говорю, полуоппозиционная, абсолютно, думаю, нормально, но все равно имеет свою точку зрения. Я из этого исходил. И я тогда не побоялся, хотя меня предупредили, это второй Богданкевич. Я внимательно изучил историю, предысторию Калаура. Свои у меня были впечатления. Думаю, наверное, человек будет к месту. И вы знаете, он работал как профессионал. Имея где-то свою позицию, свою точку зрения, излишне переживая порой за какие-то вопросы, но работал он вместе со своими людьми и с вами в том числе неплохо. Затым жа Лукашенко пракаментаваў знікненне экс-кіраўніка Нацыянальнага банка. І з яго выказванняў вынікае, што лёс Паўла Калаура чамусьці будзе залежаць ад кіраўніка Беларусі. Поэтому Калаура, я так понимаю, мы не обидели. Я держу на контроле его нынешнюю жизнь. Мне много о нем рассказывают, просят то туда, то туда. Я говорю, куда он определится, туда пусть идет и работает. Но он хотел бы в банковском секторе работать. Пожалуйста, я не против. Я хочу, чтобы вы это понимали. Поэтому никто Калаура, как в народе говорят, с работы не снимал. Пришло время. Тоже был непростой период. Па словах Лукашэнкі, прычына адстаўкі Калаура недастатковая уцягнутасць у эканоміку. Гаворачы простай мовай, Нацыянальны банк пры ім праводзіў занадта незалежную палітыку.
Недалёка ад Мінска будуюць сакрэтную вайсковую базу. Не выключана, што там могуць размясціць расійскі комплекс «Арэшнік». У другой палове мінулага стагоддзя ў Паўлаўцы пад Слуцкам размяшчаўся полк стратэгічнага прызначэння з ракетамі, якія неслі пагрозу ўсяму свету. Калі Беларусь стала незалежнай, то вайсковую базу расфарміравалі, а аб'ект прыйшоў у занядбанне. У адной з яго частак быў адкрыты лячэбна-працоўны прафілакторый, куды ў жніўні 2020 года звозілі затрыманых пратэстоўцаў. Астатняя ж вайсковая інфраструктура захоўвалася ў закінутым выглядзе. Як высветлілі журналісты Радыё Свабода на падставе спадарожнікавых здымкаў, у чэрвені мінулага года ў Паўлаўцы пачалося актыўнае будаўніцтва. Плошча забудовы складае больш за 2 квадратныя кіламетры. Тэрыторыю расчысцілі ад старых снарадаў і лесу, а пасля там сталі ўзводзіць склады і ангары, а пабудовы злучылі сеткай новых асфальтаваных дарог. Увесь гэты працэс ідзе ў атмасферы таямніцы. У афіцыйных дакументах няма ніякіх згадак пра будаўніцтва, а таксама няма пазнак і ў кадастравых картах. Вайсковыя эксперты сыходзяцца ў меркаванні, што аб'ект у Паўлаўцы асаблівы і можа мець стратэгічнае значэнне. Не выключана, што там размесцяць комплекс «Арэшнік» ці ядзерную зброю. Дзіўныя прызнанні фаварыткі Лукашэнкі. Зорка Дар'і Шманай узышла яшчэ ў 2014 годзе, калі яе пабачылі побач з Лукашэнкам у адной ложы на чэмпіянаце свету па хакеі. Доўгі час дзяўчына кіравала службай яго пратаколу і суправаджала Лукашэнку на розных публічных мерапрыемствах. Пасля Шманай з'ехала працаваць у беларускае пасольства ў Маскве, але ўсё роўна не выпала са спісу яго фаварытак. Напрыклад, на мінулым тыдні яна лятала на саміт ШАС у Кітай. Нядаўна самая ўплывовая ўдзельніца кавуновага батальёна дала інтэрв'ю расійскаму часопісу «Еўразімут». У ім Дар'я Шманай назвала Лукашэнку вельмі патрабавальным і строгім чалавекам, але ў той же час вельмі добрым і здольным дараваць, але не ўсім. Знаете, вот как я сказала, очень строгий, требовательный руководитель, но при этом очень добрый. Работая близко с президентом, я неоднократно была свидетельницей того, насколько он потом переживает за судьбы того или иного чиновника и за принятые решения. Поэтому очень добрый руководитель, но при этом очень требовательный. А простить он может? Конечно, как любой человек. В зависимости, что прощать. Если мы говорим там про какие-то коррупционные дела, то, естественно, нет. Президент сказал, что как с государственных служащих, так и с ближних двойной спрос. Дарацца пасланнік пасольства Беларусі прызналася, што не адчувае розніцы паміж Мінскам і Масквой. Дзяўчына ўжо ўспрымае сябе масквічкай і, прыязджаючы на радзіму, сумуе па тэмпе жыцця расійскай сталіцы. Если говорить про различия между Минском и Москвой, вот я искренне могу сказать, что я не вижу различий. У меня очень многие спрашивают, но вот все-таки у нас, ну если можно так сказать, единый культурный код. У нас мы говорим на одном языке. Если, наверное, в целом говорить про страны, то, конечно, различия существуют. То есть, если поехать там, в Витебскую область, поехать там, вот мы недавно были в Волгоградской области, конечно, различия есть в плане инфраструктуры, в плане социально-экономического развития того или иного региона. Но если мы говорим конкретно про столицы, я не вижу искренне различий между двумя городами, за исключением именно ритма жизни. Таксама Шманай расказала про любимое место ў Москве. Гэта манастыр з мошчамі Матроны Маскоўскай. Любимое место в Москве – Покровский монастырь, где находятся мощи Матроны Московской. Действительно любимое место. Знаете, я говорю, что мне нравится Москва, я действительно в одном ритме с этим городом, но иногда происходит выгорание, иногда просто не знаешь, где черпать силы, потому что не все получается, и не всегда бывает просто. И, может быть, на картинке все так красочно, ярко, красиво, но внутренне бывают периоды отчаяния, грусти, ну, как и у всех людей. И место, куда стараюсь приходить каждый месяц, это Покровский монастырь. Вот даже не обязательно стоять огромную очередь к иконе, потому что она действительно там большая, или к мощам. Можно просто, большая территория, я думаю, что вы были, очень красочная. Просто пройтись или сесть на лавочке, как бы там просто не звучало, просто вот наполниться этой атмосферой. Міністр Рыжанкоў назваў антынародным рашэнне Польшчы закрыць мяжу з Беларусю. Пакуль Лукашенка традыцыйна адпачывае па серадах, за яго аддуваецца кіраўнік Міністэрства замежных спраў.
Рыжанкоў пракаментаваў аднабокае рашэнне кіраўніцтва Польшчы закрыць з пятніцы мяжу з Беларусю. Міністр назваў яго беспадстаўным, бо вайсковыя вучэнні Захад-2025 былі перанесеныя ў глыб краіны, а назіраць за імі запрасілі прадстаўнікоў краін НАТО. Рыжанкоў заявіў, што лічыць крок палякаў антынародным і накіраваным супраць простых людзей. Па словах міністра, пасля закрыцця мяжы ў беларусаў значна пагоршыцца стаўленне да Польшчы. Па класіцы не абышлося без звыклага хамства. Цытата: «Калі Польшча такая разумная і сваім рашэннем вырашыла пакараць Беларусь, то на самай справе атрымалася ўсё наадварот. Пакаралі сябе, сваіх партнёраў і дастаткова моцныя бакі сусветнай палітыкі, з якімі давядзецца мець справу далей». Беларускія ўлады тэрмінова спрабуюць уратаваць чарговую кампанію, якую адабралі ў сяброў Лукашэнкі. Сёння прэм'ер-міністр Беларусі Александр Турчин наведаў беларускую нацыянальную біятэхналагічную карпарацыю, якую калісьці называлі праектам касмічнага ўзроўню. Падчас візіту абмяркоўваліся пытанні яе далейшага развіцця. Справа ў тым, што сваімі недальнабачнымі рашэннямі лукашэнкаўцы загналі БНБК ў глыбокі крызіс. Як даведалася «Зеркало», на карпарацыю, нават калі яе яшчэ толкам не паспелі запусціць, павесілі ажно 23 калгасы, большасць з якіх былі фактычна банкротамі. У выніку здарыўся парадокс. Аб'ёмы вытворчасці БНБК раслі, але фінансавыя паказчыкі пастаянна падалі. Даўгі дасягнулі некалькіх соцень мільёнаў рублёў, і сітуацыя працягвае пагаршацца, бо банкі адмаўляюць у новых крэдытах. У выніку карпарацыю, за якой стаялі паплечнікі беглага прэзідэнта Кыргызстана Курманбека Бакіева, у сяброў Лукашэнкі адабралі, і з мінулага года яна знаходзіцца фактычна ў дзяржаўнай уласнасці. Таксама вядома, што ў БНБК намеснікам старшыні рады дырэктараў працуе Дмітрый Абельскі, старэйшы сын маці Мікалая Лукашэнкі Ірыны Абельскай. У студзені гэтага года тагачасны міністр сельскай гаспадаркі Анатоль Ліневіч падпісаў дакумент, які збіраліся даслаць Лукашэнку ў якасці плана па выратаванні БНБК. Чыноўнік прапануе даўгі калгасаў перадаць дзяржаўнаму агенцтву па кіраванні актывамі, а на ўзятую ў лізінг тэхніку выдзеліць дзяржаўную падтрымку. Акрамя таго, Ліневіч адкрыта напісаў, што карпорацыі патрэбныя грошы пад гарантыі ўрада, бо тая не ў стане выконваць свае абавязкі і выплочваць набраныя крэдыты. Невядома, ці ухваліў Лукашенка план кіраўніка Мінсельгасхарчу, але ў выніку на БНБК ў якасці ратавальніка адправілі прэм'ер-міністра Александра Турчына. За карупцыю затрымалі гендырэктара Мінск-аблдарбуду Александра Майстровіча. Доўгі час мужчына працаваў у дарожным рамонтна-будаўнічым упраўленні ў роднай Вілейцы, а таксама прайшоў шлях ад звычайнага майстра да кіраўніка. У верасні 23-го года ён узначаліў Мінаблдарбуд, але пратрымаўся на пасадзе ўсяго каля года. Ужо ў лютым гэтага года ў арганізацыі з'явіўся новы дырэктар, а Александр Майстровіч трапіў за краты. Вядома, што яго абвінавацілі ў карупцыі. Імаверна, Майстровіч ужо паспеў атрымаць тэрмін. Беларуская чыгунка распрадае вагоны, якія раней выкарыстоўваліся на еўрапейскіх маршрутах. Усяго на аўкцыён выстаўленыя 6 пасажырскіх вагонаў міжнароднага стандарту АРАСі. Яны раней выкарыстоўваліся на маршрутах у Польшчу, Нідерланды і Швейцарыю, але ў апошнія гады аказаліся незапатрабаваныя. Вагоны, вырабленыя ў Польшчы, разлічаныя на вузейшую еўрапейскую каляіну, таму яны крыху меншыя за звычайныя беларускія. У купе ўсяго 3 месцы для сядзення, а на ноч раскладаюцца 3 паліцы, адна над адной. Падобна, што ў бліжэйшы час беларуская чыгунка не разлічвае на аднаўленне міжнародных маршрутаў, таму вырашыла пазбавіцца сваёй маёмасці. Стартавая цана за вагон стартуе з 1 мільёна 400 тысяч беларускіх рублёў, а самы дарагі лот можа абысціся пакупніку ў 3 мільёны. Аўкцыён прызначаны на 3 кастрычніка. Лукашэнкаўскае семя дала плады. Тэлеканал «Мір» зняў сюжэт пра жыхарку Гомельшчыны Карыну Мурашка. Гэта яна некалькі месяцаў таму напісала ліст Лукашэнку з просьбай падзяліцца з ёй кавуновым насеннем. Мару дзяўчынкі выканалі, і прапагандысты пахваліліся, што ў мурашак выраслі ажно 30 ягад. Вот какой! Восхитительно. Сладкий? Шикарно, арбуз. Каб падарунак Лукашэнкі не прапаў, Карына разам з бацькамі дзяжурыла халоднымі начамі і нават кансультавалася з вучонымі, а плады аддалі ў мясцовы дом-інтэрнат. Для меня сегодняшний день полон волнений и переживаний, так как сбылась моя мечта, на которую вдохновил наш батька. Были холодные ночи, туманы. Мы с моими родителями раскрывали арбузы, укрывали и также контролировали полив. Гомельскае рытуальнае агенцтва прапануе вельмі дзіўную паслугу.
Паляжаць у труне за 500 рублёў. Адна з пахавальных фірм запусціла сеансы так званай трунатэрапіі. Сеанс яе ў тым, што жывы чалавек праходзіць праз імітацыю пахавання з мэтай псіхатэрапіі альбо самапазнання. Кліенту укладаюць у труну на некаторы час, а пасля яе накрываюць вечкам. У гэты час чалавек слухае расслабляльную музыку. Як заяўляецца, паслуга дапамагае пераасэнсаваць жыццё, зразумець яго каштоўнасць і атрымаць новыя эмоцыі. Перад працэдурай кліент мае прайсці тэсты і кансультацыю з псіхатэрапеўтам. Спецыяліст прысутнічае і падчас сеансу. Паслуга нятанная, і яе кошт стартуе ад 500 рублёў. У рытуальным агенцтве расказалі, што ім ужо абарвалі тэлефоны, але ж ахвотных заказаць паслугу пакуль не знайшлося. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.